Часова пляцоўка каля абласной бібліятэкі імя Леніна ператварылася ў інтэрактыўны літаратурны падворак. Маладзёжныя лакацыі, тэматычныя выставачныя праекты, бібліятэчны бульвар і кніжны кірмаш. Усім гэтым здзіўляў фестываль «Чытай Гомель». Тэма гэтага года – 80-годдзе перамогі ў Вялікай айчыннай вайне. Усе раёны паўднёва-ўсходняга рэгіёна падрыхтавалі спецпраекты, у якіх чырвонай ніткай праходзіць трагічная тэма вайны і пераможны май. Гомельская раённая бібліятэка показала палёты начных ведьмаў. Гэта знакаміты жаночы авіяцыйны полк, сфарміраваны ў 1941 годзе. У ім служылі дзяўчаты-студэнткі, кожная з якіх здзейсніла каля 1000 вылетаў. Юныя лётчыцы самастойна падвешвалі пад самалёты бомбы і грузы, агульная вага якіх часам перавышала 300 кілаграмаў, і скідвалі іх на фашыстаў. Таксама гасцей фестывалю запрасілі на майстар-клас па вырабе бутаньеркі і ў школу шыфравальшчыка. Прыняць удзел у квесце пра перамогу і літаратурным марафоне. Усе засталіся задаволенымі. Па даручэнні кіраўніка дзяржавы штогод больш за 2 мільёны рублёў выдзяляюцца на сацыяльна значныя выданні. Кнігі, якія займаюць асаблівае месца на кніжных паліцах і ў бібліятэках. Па статыстыцы, Гомель з'яўляецца адным з самых чытаючых гарадоў Беларусі. У Гомелі кнігу любяць, новую кнігу заўсёды чакаюць.